Усім прывітанне, з вами ізноў Кузьміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі ў нашым пятнічным сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. З намі на сувязі сёння ў пятніцу будзе выдатны беларускі пісьменнік Альгерд Бахарэвіч. Добрый дзень, спадар Альгерд. Добрый день. Напярэдадні 9 жніўня так прынята падсумоўваць, і мы ў прынцыпе ўжо гэта пачалі там асэнсоўваць минулы год з 9 по 9, але перш чым, можа быць, я і на гэтую тэму задам вам пэўныя пытанні у звязку з літаратурай, творчасцю і ўсім астатнім, безумоўна. Пачнем, можа быць, з вас конкретно і конкретно вашай творчасці. Я ведаю, што буквально вось колькі тыдняў таму выйшлі дзве вашыя кнігі. Ужо шмат дзе пра іх пісалася, гаварылася, але я думаю, што лішні раз расказаць пра іх ніколі лішнім не будзе, выбачайце за таўталогію. Так, можа, раскажыце ўсё ж такі, што за кнігі? Добра, з радасцю раскажу. Дзякуй за гэтае пытанне. Так, сапраўды, у мяне недавно выйшлі две новыя кнігі. Першая з іх — гэта роман-прыпавесць под назвою «Плошча перамогі», а другая — гэта дзіцячая кніга, гэта такое беларускае фэнтэзі з элементамі палітычнага трылеру, як я яе называю. Называецца яна «Тэатр шчаслівых дзяцей». Гэтыя кнігі выйшлі ў электронным фармаце, іх можна спампаваць на платформе Літрес, і на гэтыя кнігі ўжо ёсць сапраўды і водгукі, і рэцэнзіі. Пэўны час яны там былі хітамі продажаў. Вось цяпер ужо трошкі там усё патайнела продажамі. Ну, гэтыя дзве кнігі, яны, як я ўжо сказаў, электронныя, і на гэта былі свае прычыны, чаму я вырашыў іх апублікаваць у электронным выглядзе. Па-першае, натуральна, гісторыя з раманам «Сабакі Еўропы» паўплывала на гэтае рашэнне, таму што такі хацелася б, каб гісторыя паўтарылася з новымі творамі. І мне здаецца, што все-таки электронныя кніжкі, яны все-таки, можа быць, іх цяжэй кантраляваць, цяжэй неяк перашкаджаць іхнаму распаўсюду. Мне здаецца, што беларуская дзяржава да электронных кніг пакуль што не дацягнулася. Можа быць, ну, две кнігі вы назвалі, але не раскрылі таямніцу, пра што там гаворыцца. Плошча пераменаў. Адразу вот, калі мы чуем гэтыя два словы, асацыяцыі у беларусаў, безумоўна, з той плошчай пераменаў, дзе адбываліся шмат якія падзеі восенню мінулага года. Ваша кніга мае дачыненне менавіта да той плошчы пераменаў? Ну, я удакладню, што кніга мае назву «Плошча перамогі», а не «Плошча перамогі», да. Пераменаў, але, ну, безумоўна, таксама назва выклікае свае такія пэўныя асацыяцыі чытачоў. Так, гэтая кніга пра Беларусь, я думаў, выключна пра беларускія падзеі, спрабаваў асэнсаваць нейкім чынам. Адбылося, што адбываецца, але гэта прыпавесць. Для прыпавесці не так важна месца дзеяння, час дзеяння. І ў гэтай маёй кнізе дзеянне адбываецца, так бы мовіць, ніколі і нідзе. Там не так істотныя назвы, не так істотныя імёны, не так і нейкая топаніміка. Там істотны сам канфлікт дзяржавы і народу, канфлікт краіны і гісторыі. Гэта кніга пра маніпуляцыі свядомасцю, гэта кніга пра тое, што значыць інфармацыя ў наш час і якім чынам нашыя дачыненні з інфармацыяй могуць фармаваць грамадства і неяк уплываць на нашыя паводзіны ў грамадстве. Но гэта кніга палітычная, в прынцыпе, як і другая моя кніга, якую я называю «Дзіцячы», «Тэатр шчаслівых дзяцей». «Тэатр шчаслівых дзяцей» — гэта фэнтэзі,
сапраўды фэнтэзі элементамі палітычнага трылеру. І гэта такое класычнае фэнтэзі з прыгодамі, з нейкай невядомай краінай, куды трапляюць галоўныя героі. Але гэта кніга пра Беларусь. Тэатр шчаслівых дзяцей дзень адбываецца менавіта ў Беларусі, таму што вельмі пазнавальная. І тая краіна, куды трапляюць галоўныя героі, гэта двое хлопчыкаў і адна дзяўчынка. Яна якраз, я думаю, выклікае такія проставыя думкі пра тое, што адбываецца сёння. Наколькі вам было самому нечакана вось гэта акунанне ў фэнтэзі? Здаецца ж, ўсё ж такі чыстае класічнае фэнтэзі гэта не зусім ваша. Так, сапраўды, упершыню ў сваім жыцці я напісаў дзіцячую кнігу, я напісаў такое чыстае фэнтэзі, можна сказаць. Мне проста ў пэўны момант зрабілася вельмі цікава, а што беларускія дзеці, што беларускія школьнікі думаюць пра падзеі ў краіне, бо я лічу, што беларускія падлеткі насамрэч вельмі разумныя, і іх не падманеш ніякай прапагандай, яны бачаць, разумеюць, робяць свае высновы і задаюць свае пытанні. Задаюць свае пытанні дарослым, задаюць свае пытанні бацькам і настаўнікам. І нам, дарослым, рана ці позна давядзецца пытанні адказваць. Як так адбылося, што Беларусь пала ў гэтым, і што рабіць, то адчуваюць дарослыя. І я проста аднойчы уявіў, як гадоў праз 10, праз 15 цяперашнія дзеці, яны спытаюць у сваіх бацькоў, а дзе вы былі ў 2020, а што вы рабілі ў 2021? І бацькам давядзецца адказваць. І мая гэтая кніга, якую я называю дзіцячай, яна, натуральна, не толькі для дзяцей, а і для дарослых таксама. Але мы тут недавно размаўлялі з Яном і пагадзіліся ў тым, што кожная дарослая кніга, яна мусіць быць такой, каб яе цікава было чытаць і дарослым таксама. Ведаеце, калі я зараз слухаў вашыя словы пра тое, што праз колькі гадоў дзеці спытаюцца ў сваіх бацькоў, а што ты рабіў у 20-21 годзе, я ўзгадаў такі троху сумны анекдот пра тое, як унук пытаецца ў свайго дзеда: «Дзеда, а ты ваяваў?» «Ну, што ну? Ну, не ваяваў». Так вось, я да чаго? Ці сапраўды гэтае пытанне, разумеюць, што гэтае пытанне будзе ім некалі зададзенае, і беларускія літаратары, найперш, можа быць, бо гэтая катэгорыя вам бліжэй, і ўвогуле беларусы, на ваш погляд? Што яны скажуць? Не, ці разумеюць яны, што гэта пытанне ім калі-небудзь зададуць іх там дзеці, ці ўнукі, ці праўнукі? Я думаю, што гэта разумеюць, натуральна, не все, бо у людзей хапае сваіх штодзённых клопатаў, заклапочаныя, натуральна, найперш выжываннем у гэты час. Але ў тым і ёсць, напэўна, адна з задачаў неяк зазіраць у будучыню і нагадваць, што час ідзе няспынна, і проста рана ці позна на такія пытанні давядзецца адказваць. Проста у тым рэч, што літаратура, яна заўсёды шукае нейкія нязручныя пытанні, яна шукае нейкія праблемы, нейкія балявыя кропкі. Магчыма, тое, ад чаго можна адмахнуцца сёння, заўтра перед нами паўстане, і лепш усё-таки быць гатовым. Для мяне, в прынцыпе, я лічу, што любы культурны чалавек, ён мусіць жыць толькі сённяшнім днём, ён мусіць жыць аднолькава і ў мінулым, і сёння, і заўтра. Працягваючы пра літаратуру і дакладней пра вашыя кнігі, безумоўна, варта ўзгадаць лёс сабакаў Европы, кнігу, якую перадалі
у экспертную камісію, каб яна там вывучыла, ці ёсць у гэтай кнізе што-нибудь такое, праявы экстрэмізму, ці яшчэ незразумела, што вот ад чаго трэба абараняць беларусаў. Мяне вельмі смяшыла сітуацыя, калі выйшаў тэрмін, цягам якога камісія гэта павінна выдаць сваё заключэнне, а яна не выдала. І смяяліся, што ну у Бахарэвіча ж гэтая кніга такая тоўстая, што не паспелі проста прачытаць. Ну альбо можа не зразумелі прачытанае. На сёння ўсё ж такі якая сітуацыя? Я бачыў, што новы наклад быў выдадзены ў Беларусі. Так, сапраўды, роман «Сабакі Европы», ягонае новае выданне было затрыманае на беларуска-літоўскай мяжы 8 февраля сёлета. І вось у нас, што ў нядзелю будзе 8 жніўня, то 4 месяцы, я не памыляюся, гэтая самая камісія не можа даць ніякага адказу. І я могу сказаць, што мне ўжо абсалютна ўсё роўна, які адказ яна дасць, ёсць там экстрэмізм або няма. Я лічу, што гэта такі акт літаратараў, людзей культуры, а таксама чытачоў. Я не збіраюся гэтага не забываць, не вдараваць, незалежна ад выніку планай экспертызы. А выдавецтва Янушкевіч некалькі дзён таму выдала абсолютно новае выданне, то надрукавала зусім новы наклад гэтай кнігі, і гэтая кніга ўжо прадаецца, таму што для выдаўца было самым важным гэта тое, каб кніга трапіла да чытачоў. Вось, і ён паставіў перад сабой такую задачу, і ён гэтую задачу выконвае. Але мы жывем у такія часы, калі сапраўды не зразумела, што заўтра, і людзі таксама гэта разумеюць, чытачы гэта разумеюць, і таму ўсё ідзе да таго, што гэты новы наклад будзе раскупаны хутка, і давядзецца, відаць, друкаваць новы наклад, бо кніга зноў неяк з гэтай кнігай вось так атрымліваецца, што яе заўсёды вельмі хутка трапляюць, якія спыняюцца, потым доўга яе шукаюць у сеці, дзе. Пры гэтым цікава вельмі, што беларускаму чытачу патрэбна менавіта беларуская версія «Сабакі Европы», версія на беларускай мове, і некалькі гадоў гэта была вялікая праблема, бо расейскамоўная версія, расійскі пераклад дагэтуль прадаецца ў Менску, яго можна спакойна купіць, але вось вялікага попыту, такога нейкага звыш попыту на расійскую версію няма. Беларусам патрэбныя беларускія «Сабакі Европы». І таму Андрэй Янушкевіч, выдавец романа, і он, мне здаецца, вельмі все гэта добра зразумеў і адчуў, і прыняў, можа быць, вельмі разумнае рашэнне, але ў той жа час, можа сказаць, што і даволі небяспечнае. Сапраўды, ось з беларускай версіяй вашай кнігі, з беларускім выданнем вашых «Сабак Европы» дзіўная такая вось сітуацыя. Я з пазіцыі чытача. От неяк я заходзіў яшчэ на кнігарня Логвінаў працавала, ляжаць на беларускай мове «Сабакі Европы». Я не памятаю, з якой нагоды, ці ў мяне грошай з сабой не было, ці ў мяне не было торбы з сабой, каб яе пакласці, ці што. Ну я так думаю, зайду іншым разам і куплю. Зайшоў іншым разам, і кнігі няма. І пытаюся вось у спадара Альгерта, пытаюся ў Янушкевіча, дзе здабыць? Кажуць, няма, нідзе не здабудзеш. Ну вот, і зараз трапіў у такую сітуацыю, што новы наклад выдадзены, але у Варшаву яго атрымаць даволі праблематычна. Спадар Альгерт, а вот вам не падаецца, што ўсё ж такі такі даволі смелы крок спадара Янушкевіча, выдавецтва Янушкевіча выдаць гэтую кнігу зараз, пакуль яшчэ не скончаная экспертыза, бо глядзіш праз які пэўны час, там
прызнаюць экстрэмісткай якую-нибудь кнігу і ну рызыкоўна для самого выдавецтва. Так, безумоўна, рызыкоўна, але спачатку я, можа быць, хачу і вас трошки пояць, таму што наўрад ці гэтая кніга трапіць у мае рукі, бо я не ведаю, калі я патрымаю в руках новае выданне з прыгожай на цудоўнай паперы, тое выданне, якое зрабіла выдавецтва Янушкевіч. Ну, а тое і гаворка, што гэта вельмі рызыкоўны крок, якія будуць ягоныя на наступствы для выдавца, для мяне, для чытачоў, мы сказаць не можам. Адзінае, што мы можам сказаць ладнасцю, гэта тое, што для самой кнігі, безумоўна, вельмі добра. І вся гэтая гісторыя, вось, і гэты шум вакол кнігі, і яе пераслед, і гэтая камісія, хто працуе на вядомасць рамана у свеце, у заходняй Европе. Ну, то бок тыя людзі, якія там падазраюць нейкі экстрэмізм, мне здаецца, яны незнаёмыя з нейкімі прынцыпамі плання літаратуры. Любыя такія гісторыі спрыяюць той популярнасці. Наша глядачка Уна Рана пад нікам такім вось піша: шчыра кажучы, кніга дарагая, але якасць новага выдання «Сабак Еўропы» вельмі прыемная. Ну вось на ўласныя вочы не бачылі, ў руках не трымалі, таму не можам не пагадзіцца, але думаю, што Янушкевіч не мог выдаць абы-якое вот просто абы-як твор, таму безумоўна ён павінен быць просто выдатным па афармленні і па якасці. Да, сапраўды ўся гэтая сітуацыя, можа быць, яна ну не можа быць, а сапраўды для самой кнігі, для яе раскруткі і піара яна добрая. На жаль, толькі такія сітуацыі, калі кнігу могуць там нават заподозрыць у нейкім там экстрэмізме ці яшчэ што-небудзь беларускі рэжым, вось, то яно не заўсёды добра для людзей, чытачоў, у тым сэнсе, што вось я прыгадываю гісторыю, якую расказала Інна Студзінская, журналістка Радыё Свабоды, пасля таго, як выйшла з Акрэсціна, кажа, да іх у камеру прывялі жанчыну, якую затрымалі толькі за тое, што яна спрабавала кнігу ось нашу з Максімам Гаруновым, дзе вы таксама ёсць, вашыя думкі, беларуская нацыянальная ідэя, адправіць знаёмай, ну, за мяжу, не памятаю, у якую краіну, да это і не важна, за мяжу спрабавала адправіць. Так вот, экспертная камісія прыняла там нейкае сваё рашэнне, але судовага рашэння няма. У гэтых спісах афіцыйных кнігі няма, не ўнесена, а вот на лёс чалавека гэта ўсё адно паўплывала. Але я, можа, пра іншае, пра лёсы людзей, пра Беларусь. Я казаў, што ўсё ж такі варта неяк так паспрабаваць асэнсаваць гэты год, 9 жніўня, але вось, дарэчы, менавіта сёння той дзень, калі год таму дыджэі пераменаў уключылі Цоя, песню пераменаў, вось гэтыя падчас мітынга, які там праўладны быў у тым месцы, дзе павінна была Ціхановская сустракацца са сваімі выбаршчыкамі будучымі. Як вы лічыце, гэты год, наколькі ён змяніў беларусаў? Гэты год, натуральна, татальна змяніў нас усіх, і тых, хто застаўся, і тых, хто з'ехаў, змяніў дзяцей і дарослых, он змяніў жанчын і мужчын, старых і маладых, ён змяніў абсалютна ўсіх. Я думаю, што ён змяніў нават і тых, хто знаходзіцца па розныя бакі барыкадаў, так бы мовіць. Ён, па-першае, тое, што адбылося ў Беларусі, па-першае, вялікая трагедыя. Другое, гэта вялікая нацыянальная рэвалюцыя годнасці. Гэты год раздзяліў нас з аднаго боку. З другога боку ён нас аб'яднаў, ён прымусіў нас мысліць у
як нацыя, ён прымусіць нас значна часцей, чым раней вымаўляць гэтае загадкавае слова «мы». Напрыклад, мяне ён прымусіць зрабіцца палітычным аўтарам. Я і раней пісаў палітычныя тэксты, але ніколі себе палітычным пісьменнікам не называў. Толькі цяпер я разумею, што, в прынцыпе, літаратура, мастацтва – гэта заўсёды палітыка. В любой сітуацыі гэта палітыка. Натуральна, гэты год проста зруйнаваў шмат якія жыцці, зруйнаваў здароўе шмат якіх людзей. От стаў сапраўднае аблічча беларускай літаратуры тым, хто раней меў адносна яе нейкія ілюзіі. Але ў той жа час гэты год ён нарэшце зрабіў Беларусь бачнай у свеце. Цяпер у Беларусі з'явіўся нарэшце на маёй памяці, з'явіўся сапраўды такой запамінальны, яркі, прыгожы і трагічны вобраз. І цяпер ужо нікому ў свеце не трэба тлумачыць, што такое Беларусь, дзе яна знаходзіцца. Гэты год прыцягнуў увагу да нашай краіны, да нашай культуры, і нават да нашай мовы. То бок гэты год Беларусі усім астатнім светам, і мы нарэшце займелі сваё месца на мапе, тое месца, якое я пісаў у сваіх тэкстах. Дзе дзеці Алендаркіна, роман, які выйшаў летась у Вялікай Брытаніі, перакладзе на ангельскую «Скот», там героі, яны шукаюць месца на мапе. І вось нарэшце вось. І безумоўна, я думаю, што няма ніводнай беларускай сям'і, якую б не закранулі гэтыя падзеі, не закранулі рэпрэсіі, ніводнай сям'і, у якой не было б пэўнага расколу, пэўных сумневаў, і ў той жа час якой не жыла бы сёння надзея, вера на перамены. Так, спадар Альгерд, наш гукарэжысёр просіць, можа быць, вы бліжэй да кампутара падсядзьце, каб мікрафон вас лепей лавіў. І я працягну. Вось наша глядачка глядач Ціма Суворов піша: «Існаваць у стрэсе лёс нашай літаратуры апошніх 150 гадоў». Можа, і сапраўды апошніх 150 гадоў, гэта апошнія 150 гадоў стрэсавыя гады для нашай літаратуры. Але вось апошні год гэты для менавіта літаратуры. Вось вы расказалі, як змяніў год беларусаў. Зразумела, тыя ж самыя літаратары, музыкі, паэты, мастакі, яны частка беларускага грамадства, і яны мусілі змяняцца разам з гэтым грамадствам. Але як змянялася і падчас усяго гэтага, у гэтых падзей, гэтых стрэсавага года літаратура, на ваш погляд? Мне здаецца, што пачынаючы з 9 жніўня літаратары беларускія яны мусілі зрабіць свой выбор і сказаць сваё слово. І я вельмі рады, я вельмі ганаруся беларускай літаратурай, таму што тое жывое, цікавае, таленавітае, што ў нашай літаратуры ёсць, яно адразу апынулася на баку эвалюцыі. І тыя літаратары, пра якіх іх не было нават ні хвіліны сумневу, літаратура падтрымала беларускі народ, падтрымала ягоны выбор, і адразу ж яшчэ ўлетку пачалі з'яўляцца тэксты, вельмі цікавыя тэксты, вельмі шмат тэксты, якія непасрэдна рэагавалі на тое, што адбываецца. І гэта былі тэксты пра гвалт, пра рэпрэсіі, тэксты пра надзею, тэксты пра неабходнасць пераменаў, тэксты пра канкрэтных асобаў гэтай рэвалюцыі. Вось. І ў гэтай сітуацыі наогул, напэўна, было толькі 3 варыянты для любога пісьменніка
любого літаратара гэта адгукнуцца на тое, што адбываецца, і казаць у сваіх тэкстах праўду. Другі варыянт гэта проста адмаўчацца і пісьменнікі. А трэці варыянт быў гэта стаць на бок і верна служыць яму і зрабіцца часткай дзяржаўнай прапаганды. Я думаю, што ёсць і такія пісьменнікі, але я нават не магу назваць канчатковых, бо мне проста брыдка думаць пра уладны саюз, там пра нейкія праўладныя літаратурныя арганізацыі. Мне проста калі шчыра не хочацца думаць пра гэта. І цягам гэтага году выходзілі кнігі, то паралельна адбываліся рэпрэсіі, але пры гэтым выходзілі кнігі, выходзілі тэксты. І што тут трэба адзначыць у першую чаргу, я ўжо трошки пануў гэтае пытанне, это тое, што за мяжой пачалі адна за адной выходзіць кнігі беларускіх літаратараў у перакладзе на іншыя мовы. Ніколі яшчэ ў гісторыі беларускай літаратуры не было, каб за няпоўны год выйшла столькі кніг за мяжой, прысвечаных Беларусі, яе культуры, яе рэвалюцыі, яе культурнаму палітычнаму архіву. І проста я думаю, што ўжо можна нават гаварыць пра нейкую бібліятэку беларускай рэвалюцыі у перакладах на замежныя мовы. І тут варта сказаць, што натуральна шмат хто з дзеячаў культуры, з літаратараў беларускіх з'ехаў, у тым ліку з'ехаў у канцы лістапада і я разам з Юліяй Тимофеевай. Працягваюць людзі з'язджаць і цяпер, але чым яны займаюцца ў замежжы? Яны працягваюць пісаць пра Беларусь. Наша творчасць цяпер яна сканцэнтраваная выключна адбываецца ў Беларусі. Гэтая творчасць яна скіраваная на тое, каб пісаць праўду пра тое, што адбываецца, каб крычаць свету пра тое, які жах у Беларусі. І таксама на тым, каб даваць чытачам надзею на лепшае. То бок я сам пераконваюся на сваім асабістым досведзе, што людзям цяпер патрэбнае слова, ім патрэбная літаратура, ім патрэбныя кнігі. Людзі вельмі жыва адгукаюцца на тое, што літаратура. І напэўна, калі мы будзем параўноўваць тое, што было гадоў 5 таму у Беларусі, Менску з літаратурай, то цяпер увага людзей значна большая да літаратуры. Мне здаецца, тут такая адбылася цікавая рэч, таму што беларуская літаратура, яна заўсёды існавала ў такіх умовах, я кажу пра сучасную Беларусі. Калі паміж ёй і чытачом весь час ствараўся нейкі штучны бар'ер. Мы все ведаем, што гэтая дзяржава, яна вельмі неахвотна брала, напрыклад, незалежных літаратараў, бачылі на радыё, і як бы мы існавалі ў нейкіх паралельных рэальнасцях. Мы вельмі рэдка перасекаліся з дзяржаўнымі медыямі, з дзяржаўнай культурай, з прыдзяржаўнымі літаратарамі. Вось, і шмат якія беларусы проста не падазравалі, што іх існуе такая дастаткова багатая, цікавая сучасная літаратура. Але пасля 9 жніўня мала хто, я думаю, практычна ніхто ў Беларусі не верыць афіцыёзу гэтаму, які ў Беларусі прабуе панаваць і далей. І калі людзі не вераць афіцыёзу, яны натуральна звяртаюцца да таго, што яму супрацьстаіць, то бок незалежны штучны бар'ер разбураны. І цяпер тое, што я назіраю, гэта людзі цікавяцца кнігамі, людзі пішуць аўтарамі, людзі там у сацыяльных сетках перапошчваюць самыя розныя тэксты, адпляцакі да сучасных аўтараў. Людзям патрэбнае гэтае слова, і вельмі цікава яшчэ новая з'ява. Гэта такія своеасаблівыя кніжныя клубы,
якія цяпер існуюць, по-мойму, ну практычна ў кожнай заходняй краіне, клубы беларусаў, якія сустракаюцца рэгулярна, ладзяць такія онлайн-сустрэчы, каб абмяркоўваць нейкія творы, абмяркоўваць кнігі. Людзі запрашаюць аўтараў удзельнічаць у гэтых сустрэчах. І вось мой асабісты досвед паказвае, што рабіцца яшчэ больш. Скажем, я удзельнічаў ужо ў сустрэчах з беларусамі Фінляндыі, беларусы Канады абмяркоўвалі мой роман, потым беларусы Мюнхену, беларусы Берліну, вельмі актыўныя беларусы Польшы, беларусы Украіны, нават у нейкіх вельмі экзатычных краінах выяўляюць сваю цікавасць да літаратуры. Хаця здавалася б, хто мог падумаць. Я раней часта сустракаў людзей з дыяспоры, і все яны, як мне здаецца, раней спрабавалі як мага хутчэй забыць, што яны беларусы, неяк інтэгравацца ў новыя грамадствы як мага хутчэй. Але пасля 9 жніўня высветлілася, што быць беларусам гэта ўсё можна. Быць беларусам гэта важна для людзей, важна для іх самаідэнтыфікацыі, важная гэтая памяць і важная гэтая сувязь радзімай. А як вы лічыце, наколькі ўсе гэтыя працэсы, наколькі вось тое, што адбылося, наколькі гэтыя змены незваротныя? Я думаю, што яны абсалютна незваротныя, так як раней ужо ніколі не будзе. Адбыўся вялікі пералом у свядомасці людзей, як у калектыўнай свядомасці, так і свядомасці асобнага чалавека. І я думаю, што беларусы абсалютна не дурныя і ніколі дурнымі не былі. І все разумеюць, што адбываецца, все разумеюць, што ў Беларусі пануе цяпер фактычна. Гэта адна з тэмаў, якія часта закранаюць сваіх выступах, сваіх тэкстах тут, на заходняй Европе. Мне здаецца, што просто взяты практычна дыктатуру у Беларусі. І каму выгодна жыць у дыктатуры? Толькі тым, хто гэтую дыктатуру абслугоўвае. І все. Я думаю, што гэтыя змены абсалютна незваротныя. Больш за тое, все практычна тыя, хто гэта разумеюць, все нешта робяць, кожны на сваім месцы. Нават думаць, гэта ў Беларусі ўжо робіцца. І калі людзі думаюць, то я думаю, расколенаў у гэтым рэжыме робіцца больш і больш. З кожнай думкай, з кожнай рэфлексіяй, з кожнай, якое робяць людзі. Ну што ж, вялікі дзякуй, спадар Альгерд, за гэтую размову. Сапраўды цікавасць да беларускай літаратуры, да беларускай мовы, гісторыі і гэтак далей, яна пашыраецца. Вось што датычна літаратуры, у мяне такое адчуванне, што мы вяртаемся ў часы Савецкага Саюза, калі там, каб пачытаць цікавую кнігу, трэба было там нейкай, сам выдат існаваў, раздрукоўкі перапісывалі на руках ці на касцях там нешта там было, і гэтак далей, і гэтак далей. Безумоўна, зараз іншыя часы, і сам выдат не патрэбны, ёсць інтэрнэт, і вось кнігі, две новыя кнігі Альгерда Бахарэвіча менавіта і выйшлі ў такім электронным фармаце, а гэта нішто не перашкодзіць, каб яны дайшлі да чытача. Гэта не тое, што друкаваная кніга, якую могуць затрымаць на мяжы, адабраць, спаліць перад нацыянальнай бібліятэкай ці яшчэ што. Таму, калі ласка, глядзіце, шукайце, набывайце в электронным фармаце новыя кнігі Альгерда Бахарэвіча. Я думаю, што беларуская літаратура і надалей будзе толькі шырэй развівацца і выклікаць цікавасць у беларусаў. Дзякуй вялікі, спадар Альгерд. Дзякуй вам, дзякуй вялікі. Дзякуй. Да сустрэчы ў Беларусі.